Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Да моладзі». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы «Ён стаў слугой». Калі мы чытаем Евангелие, то уяўляем свайго Ісуса з Назарэта. Давайте паспрабуем пашырыць разуменне таго, якім быў наш Господ. Варта звярнуцца да першакрыніцы. Евангеліст Марк у 10 раздзеле свайго Евангелія распавядае, што па дарозе ў Іерусалім Христос стаў казаць вучняў пра свае пакуты. Карціна, якую настаўнік намаляваў, уражвала. «Адданы будзе кніжнікамі і першасвятарамі. Засудзяць на смерць язычнікі, будуць здзеквацца, заб'юць, уваскрэсне». Змяняецца малюнак, і зараз мы бачым двух вучняў, двух братоў, сыноў Заведзеевых. Яны прыходзяць да Ісуса з просьбай, якая выклікала незадаволенасць у астатніх вучняў. А менавіта: «Мы жадаем сесці ў цябе адзін праваруч, а другі леваруч у царстве тваім». Ісус адказаў, што «Я такія рашэнні не прымаю, толькі Айцец Нябесны». Здаецца, быццам вучні зусім не чулі свайго настаўніка. А таму ён звярнуўся да астатніх. «Вы глядзіце на жыццё так, як людзі гэтага свету, і думаеце пра ўладу. Паслухайце рэчы духоўныя. Паглядзіце на мой прыклад». Ісус прамовіў наступнае: «Бо Сын чалавечы не прыйшоў, каб яму служылі, але каб паслужыць і аддаць душу сваю на адкупленне многіх». Як Господ апісаў сваё земное жыццё? Служэнне. Калі мы пагартаем старонкі Евангелія, то пераканаемся ў гэтым. Ён, як старэйшы сын, да 30 гадоў клапаціўся пра сям'ю, маму, братоў і сясцёр. Ён выбраў 12 вучняў і забяспечваў іх патрэбы – фізічныя, матэрыяльныя, духоўныя. Ён вучыў і лекаваў хворых людзей. Ён карміў юдэяў і язычнікаў. Ён служыў сваім вучням. На апошняй вячэры нават абмыў ім ногі. Урэшце, ён добраахвотна памёр. Ісус быццам усё перавярнуў з ног на галаву. Ён стаў кіраўніком, блізкім да людзей. Размаўляў з людзьмі на зразумелай мове, знаходзіўся ў гушчы падзеяў. Ён стаў папулярным настаўнікам, за якім хадзілі людзі. Хтосьці жадаў вылечыцца, хтосьці ўбачыць цуд, хтосьці паесці, хтосьці паслухаць яго вучэнне. Дзякуючы жыццю, вучэнні, смерці і ўваскрэсенню ён стаў ключавой постаццю гісторыі. Думаю пра яго і думаю пра сябе. Якая ў мяне гісторыя з Ісусам? Яго прыклад карысны для мяне? Калі Павел піша пра яго ў пасланні да рымлянаў, ён падкрэслівае думку, якую сам Господ спрабаваў данесці сваім вучням. «Я прыйшоў паслужыць свету, якому балюча». Дык вось, давайте прачытаем пасланне да рымлянаў, 15 раздзел, некалькі вершаў з 8 па 13. «Бо я кажу, што Ісус Христос стаўся служыцелем, абразанне дзеля праўды Божай, каб пацвердзіць абяцанні бацькам, а служыцелям паганаў дзеля літасці, каб славілі Бога, як напісана: «Дзеля гэтага буду вызнаваць цябе між паганамі і спяваць пра імя тваё». І яшчэ кажа: «Узвесяліцеся, пагане, з народам яго». І яшчэ: «Хваліце Господа усе пагане і ўсхваляйце яго усе народы». І яшчэ Ісая кажа: «Будзе корань Єсея, той, які паўстане, панаваць над народамі, на яго народы спадзявацца будуць». А Бог надзеі, піша Павел,
Няхай напоўніць вас усякай радасцю і супакоем у веры, каб памножыць у вас надзею моцаю Духа Святога. Давайте паговорым пра Ісуса як служителя. Першае. Ісус – слуга габрэяў. Павел выкарыстоўвае слова «абрэзаныя» ці «юдэі». У любым выпадку для Бога яны былі сваімі. Гэта не здзіўляе. Ён габрэй, ён абрэзаны, ён выконваў усе рэлігійныя святы, ён стаў настаўнікам габрэяў, вучні людзі, ён абмыў ногі габрэям, ён стаў праклёнам, калі памёр на крыжы. Нягледзячы на тое, што Месію прыняла толькі маленькая частка насельніцтва, ён быў верны Божаму абяцанню і запавету. Нават апосталы свае першыя пропаведзі звярталі да абрэзаных. Вам першым Бог, уваскрасіўшы Сына свайго Ісуса, паслаў Яго, дабраслаўляючы вас, каб адвярнуўся кожны ад зласцівасці сваёй. Бог працягвае служыць габрэям. У поле яго зроку Ізраіль як дзяржава, так і народ. Пропаведзь габрэям працягвае гучаць. Нямала габрэяў было ахрышчана ў цэрквах нашага горада і краіны. У маім асяроддзі нямала габрэяў-хрысціянаў. На Трансусветным радыё выходзіць у эфір габрэйская праграма «Лерыеха». Так, гісторыя адносінаў Бога і чалавека напісана габрэямі, але габрэі ўсяго толькі частка Божага плану. Прыгадайце абяцанне, дадзенае Аврааму: «У табе дабраславяцца усе плямёны зямныя», значыцца, і язычнікі. Другое. Ісус – слуга язычнікаў. Так піша Павел. Для апостала, які здзяйсняў служэнне сярод язычнікаў, гэта была вельмі важная думка. Прычым яна не новая. Павел цытуе 4 тэкста са Старога Запавету. Псалом 17, другі закон 32 раздзел, Псалом 116, кнігу прарока Ісаі 11 раздзел. Павел падкрэслівае, што служэнне габрэяў – абяцанне, а служэнне язычнікам – ласка Божая. Як усё цікава пачыналася. У Антыёхіі з'явілася царква. Варнава прыйшоў туды і ўбачыў Божую ласку. Язычнікі вераць у Хрыста Ісуса. Адзінае яго пажаданне было – трымайцеся Господа шчырым сэрцам. Што робіць ён далей? Ён вырашыў не пакідаць гэту царкву. Знаходзіць Паўла ў Тарсе, яго Бог ужо сустрэў на шляху ў Дамаск, а ў горадзе ён ахрысціўся. Прыводзіць у Антыёхію, і там яны арганізоўваюць гадавую біблейную школу. Чым вядомая гэтая царква? Там вернікі ўпершыню сталі называцца хрысціянамі. Там была моцная абшчына, якая працавала з грамадствам. Забяспечвалі сацыяльную падтрымку, у іх быў секонд-хенд, біржа працы. Там вернікі гарэлі місіянерствам, адтуль адправіліся Варнава і Савл у першае місіянерскае падарожжа. Служэнне язычнікам стала пачаткам мностваў дабраславенняў. 3 місіянерскіх экспедыцыі – гэта 14 500 кіламетраў. Мноства гарадоў Рымскай імперыі, шмат цэркваў і веруючых у Хрыста язычнікаў. Практычна ўсе пасланні, якія ўвайшлі ў канон Новага Запавета, напісалі габрэі, нагода служэння язычнікам. Першы тэкст Новага Запавету – гэта першае пасланне да фессаланікійцаў, напісана царкве, якая складалася з язычнікаў. Павел у пасланні да рымлянаў піша: «Месія не наш, а ўсіх. Ён слуга габрэяў і язычнікаў». Вядома, Павел ведаў, што Ісус Христос служыў сотніку, жанчыне сірафінікіянке, апанаванаму дэманамі, карміў людзей з паганскіх селішчаў. Ён пакінуў прыклад для пераймання, а таксама магчымасць быць сведкамі радасці пакаяння, якая будзе перапаўняць веруючых. Перачытайце наш урывак. Людзі будуць спяваць, славіць, радавацца, спадзявацца. Трэцяе. Ісус – слуга хрысціянаў. Апошнія словы урыўка – малітва Паўла. Ён накіроўвае вернікаў рымскай царквы, нас з вамі, да Бога, крыніцы дабраславенняў. Нагадаем сабе яго словы.
Бог надзеі няхай напоўніць вас усякай радасцю і супакоем у веры, каб памножыць у вас надзею моцаю Духа Святога. У вас праблемы з радасцю, супакоем? У вас недастае сілаў? Вы страцілі надзею? У нас ёсць Бог радасці, Бог святла, Бог сілы, Бог надзеі. Господ сёння гатовы служыць нам. Навошта ўсё гэта хрысціянам? Піць самім і паіць іншых. Давайте паспрабуем ужыць сённяшні ўрывак. Ісус слуга габрэяў, язычнікаў, хрысціянаў. Сучаснай мовай ён слуга веруючым у Бога, няверуючым і царкве. Я прапаную нам пагартаць старонкі памяці, зазірнуць у адрасную кнігу тэлефона, спыніць свой погляд на супрацоўніках, суседзях, сваяках. Успомніце, паглядзіце, падумайце, як вы сёння можаце паслужыць гэтым людзям. Веруючым, хрысціянам і нехрысціянам, праваслаўным, каталікам, юдэям. Ім трэба практычнае Евангелие. Нявернікам, не царкоўным, якія збіліся са шляху, рабам звычак, атэістам. Ім неабходна прапаведаваць збаўленчае Евангелие, царкве. І ёй важна нагадаць Евангелие. Знойдуцца рукі, якія неабходна падтрымаць. Чырвоная нітка прачытанага ўрыўка – надзея. Яна патрэбна ўсім і заўсёды. Служэнне Ісуса у гэтым і складалася. Бог надзеі узбагачае кожнага надзеі. Няхай жа і ў нас знойдуцца справы і словы надзеі для кожнага. Я узнімаю руки до небес, з усмешкою щасливою на твары. Я до Тебе пришла, Ісус Христос. Про гэта я давно з дзяцінства мару. Я веру Тебе, Ісус Христос, і веру не змяню свою досконну, бо ведаю, паклічаш да нябёс, і ў гэтым мне не будзе больш заслону, бо ведаю, паклічаш да нябёс, і ў гэтым мне не будзе больш заслону. Прыйшла я да Цябе, каб расказаць, як поўніцца душа моя Табою. Любоў сваю не ў сілах я стрымаць, сваёю грэшнай постацю зямною. Я веру Цябе, Ісус Христос, і веру не змяню сваю досконну, бо ведаю, паклічаш да нябёс, і ў гэтым мне не будзе больш заслону, бо ведаю, паклічаш да нябёс. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог. Гаротны той, хто не спазнаў Цябе, хто да нябёс сцяжынку не шукае, хто царства
душа